Кніга лічбаў, раздзел 7. Калі Маісей пабудаваў скінію і ўзняў яе, і памазаў яе, і асвяціў яе з усімі яе прыналежнасцямі, таксама ахвярнік і ўсе яго прыналежнасці, тады князі Ізраіля і галовы родаў, якія былі пастаўлены на чале кожнага пакалення, якія былі пералічаны, прынеслі тады перад абліччам Господа 6 крытых вазоў і 12 валоў, прынеслі па адным возе ад 2 кіраўнікоў і па адным воле ад кожнага, і паставілі гэта перад скіняй. І сказаў Господ Маісею: «Вазьмі гэта ад іх, каб яны спраўлялі службу ў палацы сустрэчы, і перадай гэта левітам адпаведна парадку іх паслугі». Дык узяў Маісей вазы і валоў і аддаў іх левітам. Адпаведна іх патрэбам сынам Герсона даў 2 вазы і 4 валы. 8 валоў і 4 другіх вазы даў сынам Мерары, адпаведна іх абавязкам пад наглядам Ітамара, сына Аарона святара. А сынам Кагата не даў валоў і вазоў, бо яны служылі ў палацы і насілі грузы на сваіх плячах. Такім чынам, на пасведчанне ахвярніка ў дзень намашчэння прынеслі кіраўнікі сваю ахвяру перад ахвярнікам. І сказаў Господ Маісею: «Хай кіраўнікі па адным штодзён прыносяць свае дары на пасвячэнне ахвярніка. У першы дзень прынёс сваю ахвяру Наасон, сын Амінадаба, з пакалення Юды. І ў ёй былі срэбраная міса і 130 сікляў вагі, срэбраныя чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні. Абедзве напоўненыя былі пшанічнаю мукой, запраўленай алеем на ахвяру з ежы. Залатая чара ў 10 сікляў золата, напоўненая кадзілам. 1 бычок ад статка, баран і гадавалая ягня ў ахвяру цэласпалення, і казёл у ахвяру за грэх. І ў ахвяру прымярэння 2 валы, 5 бараноў, 5 казлоў і 5 аднагадовых ягнят. Гэта ахвяра Наасона, сына Амінадаба. У другі дзень прынёс Натанаэль, сын Суара, князь пакалення Ісахара, місу срэбраную і 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя пшанічнай мукой, запраўленай алеем у ахвяру з ежы. Залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам. 1 бычка ад статка, барана і аднагадовая ягня ў ахвяру цэласпалення, і казла ў ахвяру за грэх. І ў ахвяру прымярэння 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў і 5 аднагадовых ягнят. Гэта была ахвяра Натанаэля, сына Суара. У трэці дзень князь сыноў Забулона, Эліяб, сын Гелона, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, чару срэбраную ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя пшанічнай мукой, запраўленай алеем у ахвяру з ежы. Залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам. Бычка ад статка, барана і аднагадовая ягня ў ахвяру цэласпалення, і казла ў ахвяру за грэх. І 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта ахвяра Эліяба, сына Гелона. У 4-й дзень князь сыноў Рубена, Элісур, сын Седеура, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя пшанічнай мукой, запраўленай алеем у ахвяру з ежы. Залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам. 1 бычка са статка, барана і аднагадовая ягня ў ахвяру цэласпалення, і казла ў ахвяру за грэх. І 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Элісура, сына Седеура. У 5-й дзень князь сыноў Сімеона, Саламіэль, сын Сурысадая, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы. Залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам.
аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Саламіэля, сына Сурысадая. У 6-й дзень князь сыноў Гада, Эліясаф, сын Дэуэля, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару у 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем, у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, і аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Элісафа, сына Дэуэля. У 7-й дзень князь сыноў Эфраіма, Элісама, сын Аміюда, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Элісамы, сына Аміюды. У 8-й дзень князь сыноў Манасы, Гамаліэль, сын Падасура, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Гамаліэля, сына Падасура. У 9-й дзень князь сыноў Беньяміна, Абідан, сын Гедеона, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, і аднаго бычка са статка, барана, аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Абідана, сына Гедеона. У 10-й дзень князь сыноў Дана, Ахіязер, сын Амісадая, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Ахіязера, сына Амісадая. У 11-й дзень князь сыноў Асера, Пагіэль, сын Акрана, прынёс місу срэбраную ў 130 сікляў вагі, срэбраную чару ў 70 сікляў вагі, па вазе святыні, абедзве напоўненыя мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сікляў вагі, напоўненую кадзілам, аднаго бычка са статка, барана і аднагадовае ягня ў ахвяру цэласпалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Пагіэля, сына Акрана. У 12-й дзень князь сыноў Нефталі, Ахіра, сын Энана,
прынёс місу срэбраную у 130 сіклаў вагі, срэбраную чару ў 70 сіклаў вагі па вазе святыні, абедзве напоўненую мукой пшанічнай, запраўленай алеем у ахвяру з ежы, залатую чару ў 10 сіклаў вагі, напоўненую кадзілам, аднаго бычка са статка, барада і аднагадовая ягня ў ахвяру целаспалення і казла ў ахвяру за грэх, і 2 валоў, 5 бараноў, 5 казлоў, 5 аднагадовых ягнят у ахвяру прымярэння. Гэта была ахвяра Ахіра, сына Энана. І было прынесена ад князёў Ізраіля на пасвячэнне ахвярніка ў дзень яго намашчэння 12 срэбраных міс, 12 срэбраных чар, 12 залатых чар. Так што кожная міса важыла 130 сікляў срэбра, а кожная чара 70. Гэта значыць, увогуле усіх пасудзінаў са срэбра было 2400 па вазе святыні. Чар залатых, напоўненых кадзілам, было 12. Кожная чара важыла 10 сікляў па вазе святыні. Гэта значыць, было ўсіх 120 сікляў золата. Усіх бычкоў са статка для целаспалення было 12, 12 бараноў, 12 аднагадовых ягнят, і ўзлівання да іх, і 12 казлоў у ахвяру за грэх. Усіх валоў у ахвяру прымярэння было 24, 60 бараноў, 60 казлоў і 60 аднагадовых ягнят. Яны былі прынесены на пасвячэнне ахвярніка, калі ён быў намашчоны. І калі Маісей уваходзіў у палатку сустрэчы, каб гаварыць з Господам, чуў ён голас, што гаварыў з ім з па-над перамольні, што была над каўчэгам сведчання паміж 2 херубінамі, адтуль казаў ён яму: